Вітаю, шановныя гледачы, на Белсаце «Аб'ектыў», падсумаванне асноўных навінаў дня. З вами Юлія Лабанова і коротка пра галоўныя тэмы выдання. Зброя ў кожны дом. Навошта Беларусі ўзмацненне тэрытарыяльнай абароны? У Клинцах за 35 километров от белорусской межи, у Ельни за 100 километров от белорусской межи ствараюцца новые формования мотострелковые. Рыгор Барадулін. 5 гадоў не з намі, але назаўсёды ў нашых сэрцах. Пісаў цудоўнейшыя вершы. Много хотел сказать, але не успел. Так что светлая память. Бывай, Хрушч, вітаем Вожыка. Чэмпіянат свету па хакеі 2021 набыў талісман. Наш хоккейный ежик из тумана выберется и поколет там многих. Беларусам варта рыхтавацца трымаць удома баявую зброю і вайсковую форму, каб абараніць свой спальны раён, свой квартал і двор. Гэтак галоўны вайсковы камісар Менску апісаў будучыя задачы вайскоўцаў тэрытарыяльнай абароны на выпадак ваеннага канфлікту. Што гэта за тэрытарыяльная абарона і ад каго будзем адстрэльвацца, высвятляў Яраслаў Сцешык. Хочаш трымаць дома зброю? Гэта цалкам магчыма. Запісвайся ў паляўнічыя, збірай даведкі, купляй сейф, вучыся ўсім правілам і будзеш мець гладкаствольную стрэльбу, а праз год нават карабін. Але не варта выключаць, што беларусы змогуць трымаць дома аўтаматы. Не ўсе ахвотныя, а удзельнікі войскаў тэрытарыяльнай абароны, паводле эстонскага і швейцарскага прыкладу. Мы калісьці прыйдзем да моманту, калі ў нас будзе захоўвацца зброя тэрытарыяльнай абароны ў кожнага ў дома. Будзе стаяць сейф, аўтамат, абмундзіраванне, але мы мусім ідэалагічна да гэтага падысці. Вайсковы камісар Менску патлумачыў гэтую неабходнасць прыкладам грамадзянскай вайны ў Сірыі. Войска тэрабароны склікаецца толькі на час вайны або пагрозы з грамадзянаў, якія ўжо адслужылі. Гэта не ударная, а дапаможная сіла, але яна проста неабходная супраць гібридных выклікаў, нагадвае Дзяніс Івашын. А гібридная пагроза упершыню прапісаная ў свежым плане абароны Беларусі. У плане обороны насамрэч уже улічаны досвід супрацьдзеяння Украины в расійскай агрэсіі у кантэксце вядзення гібриднай вайны. Таксама улічана і сірыйская кампанія. Тэрытарыялы абараняюць і ахоўваюць важныя аб'екты, дапамагаюць асноўным баявым часткам, б'юць варожыя дыверсійныя групы, карыстаючыся сваімі ведамі мясцовасці. А ў выпадку акупацыі пераходзяць у партызаны. Гэта праява інстынкту самазахавання ўладаў, мяркуе Дзяніс Івашын, які з самага пачатку расследаваў дзеянні расійскіх гібридных войскаў у Крыме, Донецкай і Луганскай вобласцях. У Клинцах за 35 километров от белорусской межи, у Ельни за 100 километров от белорусской межи ствараюцца новые формования мотострелковые, у якіх ёсць і танкі, і БМП, і БТРы, досыць значныя ударныя падраздзяленні. Украінскі досвід паказаў, што адной зброі недастаткова, мяркуе Александр Алесін. Мусіць быць абаронная свядомасць у грамадзянаў. Когда свободный швейцарский гражданин имеет у себя в доме обмундирование и оружие, он знает, что он действительно будет оборонять свой дом. Он знает свой маневр, он регулярно учится, причем даже за свой счет. То есть постоянно государственные органы следят и поддерживают эту систему. Идею военкома трымаць дома збройны сейф падтрымліваюць не ўсе. Я полностью доверяю нашим вооруженным силам, поэтому не считаю необходимым держать дома оружие. Я думаю, это комиссар так пошутил. Конечно нет, вы что, успокойтесь, ну. Зачем это оружие? Зачем? При чем тут это? Але калі заходзіць размова пра сапраўдны напад на Беларусь, ёсць грамадзяне, гатовыя пайсці і ў войска, і ў партызаны. Пойду за родину, за мать, за детей своих. У меня 4 детей. Стоит защищать свое государство, свою родину. Калі свою родиму, то так. Конечно. Як паведаміў вайсковы камісар Менску, у выпадку нападу усе падраздзяленні атрымаюць інструкцыі загадзя, каб кожны жылы дом мог рыхтавацца да кругавой абароны. Яраслаў Сцешык, Белсат.
Новыя суды за супрацу з нашым тэлеканалам. У Шаркаўшчыне суддзя Аксана Табула аштрафавала на 1080 рублёў фрылансера з метралупача. 540 рублёў штрафу атрымаў аператар Александр Сідарэўскі з Магілёва. Разгляд справы ж у дачыненні ягонай калегі, журналісткі Аліны Скрабуновай, перанеслі на 4 сакавіка. Лічу, што па артыкуле 22.9 частка 2, па якім нас прыцягваюць, нельга прыцягваць да адказнасці фізічных асобаў. Гэты артыкул адносіцца да рэдакцыі ў СМІ, таму што вырабіць матэрыял СМІ можа толькі рэдакцыя СМІ, юрыдычная асоба, а не журналіст, які займаецца толькі збіраннем і апрацоўкай інфармацыі. Рашэнне для журналісткі суддзя Вольга Зарічнюк не агучыла, бо адзін са сведкаў прыйшоў у суд нецвярозым. Падставою для адміністратыўнай справы ў дачыненні Аліны Скрабуновай і Александра Сідарэўскага стаўся сюжэт пра 50-годдзе тралейбуснага парку ў Магілёве. З метралупача судзілі за матэрыял пра дзіцячую пляцоўку ў праграме «Суб'ектыў». 5 гадоў з намі няма выбітнага беларускага паэта Рыгора Барадуліна, аўтара некалькіх тысячаў вершаў, перакладчыка, рэдактара выдавецтваў, удзельніка нацыянальна-дэмакратычнага руху Беларусі. Сёння народнаму паэту споўнілася б 85. Якую памяць пра сябе ён пакінуў і чым запомніўся суайчыннікам, распавядзе Тацяна Ўласенка. Паэт, эсеіст, перакладчык, рэдактар. Больш за 6 тысяч вершаў і больш за 100 выдадзеных зборнікаў паэзіі. Для літаратараў Барадулін найперш мовастваральнік. Беларуская мова адна з самых багатых у свеце. У генеральным каталогу беларускай мовы 2 мільёны картачак. Барадуліну бракавала 2 мільёнаў слоў, і ён ствараў свае. Ягоная паэзія прасякнута тонкім псіхалагізмам ды народнай мудрасцю, перанятай ад маці, назапашанай на радзіме в Ушатчыне. Яшчэ са школы занатоўваў новыя беларускія словы ў асабісты дзённік. Недзе з 8 класа он пачаў збіраць словы. Вот трэба яму было. Запісваў спачатку беларускае слово і рускі пераклад. Перакладаў Рыгор Барадулін з 37 нацыянальных моваў. Дзякуючы паэту на Іерусалімскай сцяне храму Патер Ностер у 2011 годзе упершыню сярод 130 моваў свету па-беларуску з'явілася малітва «Ойча наш». Уважыў Барадулін і чачэнскі народ. За пераклады з чачэнскага паэта Зелімхана Яндарбеева чачэнцы узнагародзілі Рыгора Барадуліна буркай, папахай і сертыфікатам на валоданне цэлым горным аулам. Это самы незвычайны ганарар у гісторыі беларускай літаратуры. Яскрава жартаваў, ніколі не адпачываў і ўсім спяшаўся дапамагчы, асабліва маладым аўтарам. У тыя часы не то што інтэрнэта. Друкачку знайсці, каб адрукаваць рукапіс, это цяжка. А яшчэ з раёнаў. Ён сам проста бегаў, насіў, адпраўляў аўтарам. Вот яны былі маладыя, яны самі не маглі. Ён рабіў это за іх. Памяць пра апошняга народнага паэта Беларусі сёння жыве на менскіх вуліцах. Пасля Барадуліна гэтага звання ніхто не атрымліваў. Уважаемый человек, это я помню, что у него свое кредо было. Знаю, что он был патриотом и много писал про Беларусь, белорус. Пісаў цудоўнейшыя вершы. Ён з тых людзей, якія нават калі іх уже няма з намі, яны як жывыя сярод нас. Вельмі разумны. А апошнія яго вершы сатырычныя ўжо. Многа хацеў сказаць, але не ўспеў. Так што светлая памяць. Рыгор Барадулін падтрымліваў нацыянальны рух Беларусі, быў сябрам партыі БНФ, спачуваў дэмакратычнай частцы грамадскасці. У апошнія гады моцна хварэў, атрымліваў сціплую пенсію. Неабыякавыя людзі неаднойчы ініцыявалі акцыі салідарнасці з паэтам, арганізоўвалі збор сродкаў на дапамогу. Вось тут, на доме, дзе жыў творца, у 2017-м не на дзяржаўныя сродкі, а на прыватныя ахвяраванні і талакою людзі ўсталявалі памятную шыльду паэту, каб не згасала народная памяць сапраўды народнаму і выбітнаму творцу, усімі любімаму і сціпламу ў жыцці дзядзьку Рыгору. Тацяна Ўласенка, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву» з іншымі тэмамі.
Месцы масавых расстрэлаў ахвяраў сталінізму, урочышча Кабыляцкая гара ды лес каля Магілёўскай шашы пазначылі ў новым генплане Воршы. Цяпер праект маюць зацвердзіць на рэспубліканскім узроўні. Зменаў дамагліся актывісты, праўда, іх непакоіць фармулёўка. У новым плане напісана цытата «Тэрыторыі меркаваных месцаў масавых пахаванняў ахвяраў рэпрэсіяў 30-х гадоў». Улады хоць неяк, але прызналі, что гэтыя мясціны, хоть дали такі неопределенный статус, написали, что магчымае, да, меркаванае месца забойства, да. Але гэта то же самое показывае, что яны все-таки признают, что это месцы требуюць даследавання і требуюць свайго ушанавання. Таксама мясцовыя ўлады адмянілі рашэнне будаваць дарогу праз Кабыляцкую гару. Між тым праезд па ўскрайку лесу бліз Магілёўскай шашы ў плане застаўся. Змагацца супраць дарог у месцах сталінскіх рэпрэсіяў аршанскія актывісты пачалі 3 гады таму. Яны выказваюць спадзеў, што з рэалізацыяй новага генплану Воршы ўлады пачнуць даглядаць месцы масавых расстрэлаў. Хрушч майс не будзе сімвалам чэмпіянату свету па хакеі, што пройдзе на лета ў Беларусі ды Латвіі. Сімпатыі беларусаў саступілі рашэнню журы, якое аддало перамогу Вожыку Спайкі. Пра новы талісман спартовага спаборніцтва Ірына Дарафійчук. У лідарах інтэрнэт-галасавання былі янот і хрушч, а выбралі Вожыка. У Менску урачыста прэзентавалі талісман чэмпіянату свету па хакеі 2021 года. Гэта Вожык Спайкі. Имя переводится с английского как «острие», поэтому дай бог, что мы, как я уже сказал, что ежик, наш хоккейный ежик из тумана выберется и поколет там многих. На званне сімвала чэмпіянату прэтэндавалі больш за 100 працаў з Беларусі і Латвіі. Сярод прэтэндэнтаў былі і птушкі, і звяры, бульбінкі, і рукавічкі, рыцары і міфічныя істоты. Меркаванні гледачоў падзяліліся. Латвійцы абралі Вожыка, які ў выніку заняў 2-е месца. Он как бы кажется такой маленький, как и Латвия, как и такие маленькие нации, которые играют против больших хоккейных наций. А беларусы абралі Хрушча, які атрымаў прыз глядацкіх сімпатыяў. Прафесійнае журы абрала пераможцам янота. Пры гэтым, на думку журы, усім сімвалам не ставала, цытата, дынамікі, энергичнасці, ідэі адзінства нацыяў і адданасці хоккею. Наши 3 работы, они попали в шорт-лист. Одна, собственно, из работ «Енот» победила на экспертном голосовании, одна попала в приз зрительской симпатии. Но было много енотов и ежей, и в итоге к нам обратились как к победителю с енотом для того, чтобы мы доработали ежа. Гэты новы варыянт і стаў у выніку Вожыкам Спайкі, сімвалам чэмпіянату. Еще раз поаплодируем победителю. Креативное агентство «Да». Вожыкі яшчэ ніколі не былі сімваламі хакейных чэмпіянатаў. Талісманам хакейнага першынства свету, які праходзіў у Беларусі ў 2014-м, быў зубр. Чэмпіянат свету па хакеі 2021 года пройдзе ў Менску і Рызе з 7 да 23 траўня. Адна група будзе гуляць у Беларусі, другая ў Латвіі, а матчы плэй-офф адбудуцца ў беларускай сталіцы. Ірына Дарафійчук, Белсат. Апошні тыдзень каляндарнай зімы скончыцца, а кліматычнай зімы гэтак і не дачакаемся, канстатавалі айчынныя сіноптыкі. Гэтак фактычна ў вясну увойдзем з восені, з адчуваннем, што нешта прапусцілі. Аднак найбольш заўважныя кліматычныя змены ў Антарктыдзе, дзе льды сёлета растаюць рэкордна хутка. Пра змены клімату ў Беларусі і свеце Юлія Цяльпук. Антарктыда мае быць вельмі халодным месцам, але лёд растае хутчэй, чым калі-кольвіча. Абвал ледніка на выспе Анверс знялі брытанскія вучоныя з судна «Джеймс Кларк Росс». Частка над паверхняю – 40 метраў. Большая частка – пад вадою. Гэта айсбергі памерам са шматпавярховікі, шэрагі шматпавярховікаў. У лютым на антарктычным паўвостраве зарэгістравалі абсалютны рэкорд – мінус 18 градусаў Цельсія пры сярэднегадавой тэмпературы мінус 57. Лютаўскія здымкі НАСА паказалі наступствы пацяплення на адной з тамтэйшых выспаў. Здымкі злева і справа зробленыя праз 9 дзён. Унутры лядніка паспелі ўтварыцца расталыя сажалкі. У і без таго сухім аўстралійскім клімаце пацяпленне прывяло да пажараў, смерцяў сотняў тысяч жывёлаў і велізарных эканамічных стратаў. А ў нашым паўшар'і тэмпература на 3-5 градусаў вышэйшая, чымся 40 гадоў таму. Хоць па выніках мінулага года пацяплення ў Беларусі складала толькі 1,3 градуса.
Гэткіх марозных малюнкаў на вокнах сёлетняя зіма не дала. Кліматычнай зімы, прынамсі, ў сезон ужо ўвогуле не будзе, паведамілі синоптики. Очень бы хотелось, чтобы все это было, как обычная зима, снег, сугробы, сказочно красиво везде. Уже птицы поют. А вдруг сейчас холода настанут, все, нет птиц. Снег не выпал, заморозков нет, вода не прибывает, не убывает, то есть все время уходит, и болота тоже осушаются, все остальное. Для природы это плохо, особенно для растений, тех же озимых в сельском хозяйстве. У Белгідрамедцэнтры назвалі прычыну нетыповага цяпла. У шматкіламетровай тоўшчы атмасферы пераважаюць заходнія вятры, якія стабільна нясуць у глыб кантыненту цёплае акіянічнае паветра. Атлантычныя цыклоны ланцугом ссоўваюцца на ўсход, блакуючы доступ арктычнага паветра ў паўднёвыя шыроты. У бюджэце еўразвязу на наступныя 7 гадоў выдаткі на новыя кліматычныя выклікі павялічваюцца. Дыскусія наколькі. Беларусь рэарганізуе гаспадарку, але яшчэ не мае кліматычнага заканадаўства. Палітычная вага зялёных ва ўрадах краінаў расце бадай на кожным кантыненце. Палітыкі не мінаюць тэму ў выбарчых праграмах. Змены клімату не толькі рэальныя, яны выкліканыя ў тым ліку дзейнасцю чалавека і нясуць разбуральныя страты Злучаным Штатам і іншым краінам. Найпапулярнейшая ў гісторыі актывістка свету гэта эка-актывістка Грета Тумберг, якая збірае сотні тысячаў на мітынгах, цісне на палітыкаў і бізнес, каб зменшалі індустрыяльны ўплыў на клімат. The organizers say we are over 60,000 people here today. Юлія Цяльпук, Белсат. А вось і яшчэ адзін парадокс прыроды. Аўтазапраўку, што месціцца на шашы Менск-Віцебск пад Бягомлем, рэгулярна наведвае самец лані. Працаўнікі станцыі нават далі яму мянушку – Барыс. Жывёліна абсалютна не баіцца людзей і прыходзіць да іх падсілкавацца штодня ўжо цягам паўгода. Колькі яшчэ лань будзе сюды завітваць, невядома, як паведамілі ў лясніцтве, звер збег з бар'еру. Он с осени у нас уже постоянный, член семьи практически. Людей любить, мы сами его любим, не обижаем никогда, подкармливаем. І вяртаючыся да надвор'я, заўтра ж праз зіму нам нагадае хіба мокры снег, што прагназуюць сіноптыкі. Месцамі зранку чакаецца туман і галалёд. Падрабязней пра надвор'е на мапе пры заканчэнні аб'ектыву, пасля чаго ў эфіры размова дня пра шанец Астравецкай АЭС апраўдаць спадзевы на энергетычную незалежнасць Беларусі. На гэтым я з вамі развітваюся, да сустрэчы ў эфіры і на нашым сайце belsat.eu.